МАК дапусціў беларусаў да міжнародных спаборніцтваў. Як далёка зойдзе гэтая адліга? Гульца футбольнай зборнай забралі ў войска. А Стасевіча ўсё не пускаюць на футбол, хоць ён і стараецца. Гэта ютуб-канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім, рушым наперад. Ну і давайте пачнем з галоўнай тэмы. МАК адмяніў рэкамендацыі па ўсіх абмежаваннях для беларускіх спартсменаў і каманд у міжнародных турнірах. Даволі лагічнае развіццё падзей. Падаецца, мы з вами апошні год ці нават больш бачылі пэўныя сігналы, як пакрысе ідзе вось гэтая адліга. Таму такі мув ад МАК не дзівіць. Застаецца толькі задацца пытаннем: а што гэта тады ўвогуле было, якая была логіка? Давайте паспрабуем выбудаваць. Расія з дапамогай Беларусі нападае на Украіну, пачынаецца паўнавартасная вайна. МАК рэагуе даволі радыкальна і адхіляе беларускіх спартоўцаў ад міжнародных спаборніцтваў. Рашэнне даволі эмацыйнае, бо адбылося гэта ўжо ў лютым 22-го года. І логіка нібыта зразумелая: краіне-суагрэсару не месца на міжнародных спаборніцтвах. Але зараз МАК адмаўляецца ад гэтых санкцый, хаця прынцыпова нічога не змянілася. Ну, адзінае, напэўна, і гэта важна, ракеты нібыта не ляцяць з Беларусі па Украіне. Яны ўжо там некалькі год не ляцяць. Ну і зноў-такі важна, што Беларусь напрамую не ўдзельнічае ў гэтай вайне. Таму калі МАК проста адмяняе санкцыі, выглядае, нібыта арганізацыя пагадзілася з такой дыспазіцыяй, тыпу нармальна і так пойдзе, хоць так. А той саўдзел у вайне можна ўжо і забыць. Там было і было. Выходзіць так? Ладно, прощаю! Ці там беларуская дыпламатыя зрабіла чарговы цуд? Відавочна было шмат непублічных перамоў, і калі скончыліся яны пазітыўна, можна зрабіць вынік, што перамовы гэтыя вёў не міністр спорта Сергей Кавальчук. Ну і ўвогуле, я думаю так, у 26-м годзе Беларусь пры ўсіх там праблемах выглядае далёка не самай ёбнутай краіны ў свеце. У 22-м годзе мне падавалася інакш, але гэта маё суб'ектыўнае меркаванне і адчуванне. Ну і дададзім, што расіяне ўсё ж засталіся па-за міжнароднымі спаборніцтвамі і дагэтуль, таму ёсць тут нейкі падзел. Давайте паглядзім, як на гэтую навіну адрэагаваў беларускі спорт. Арэн Сабаленко: я вельмі спадзяюся, што нам вернуць наш сцяг. Я так разумею, тут размова пра вось гэты сцяг Майамі. Праўда, падаецца, яго ніхто не забараняў. Ладно, гэта жарты. Давайте далей цытату Сабаленкі. Для мяне прадстаўляць такую маленькую краіну і тое, колькі працы мне прыйшлося прарабіць, каб дабрацца да вяршыні, гэта проста неверагодна. Хлопцы, гэта маленькая краіна, і тое, што я дайшла да гэтага, значыць для мяне вельмі шмат. Не абясцэньваючы труды Сабаленкі, але як бесіць гэты наратыў пра маленькую краіну. Сабаленка вельмі любіць яго ўжываць, і мне ўжо падаецца, што гэта больш падобна на нейкую такую браваду. Паглядзіце, за якога калгаса я выйшла і чаго здолела тут дасягнуць, якая малайчынка. Ну, малайчынка, так. Пытань няма, вынікі топ. Але складана сабе ўявіць, напрыклад, інтэрв'ю умоўнага Йохана Кройфа, які расказвае, што ён паходзіць з маленькай краіны, хаця Нідерланды памерам з Менскую вобласць. Вяртаючыся да Сабаленкі, можа, Беларусь проста маленькая краіна для маштабу яе фігуры, трэба альбо ЗША, ну или хаця б Расія. Ладно, давайте вяртацца да асноўнай тэмы. Вось што сказаў расійскі экс-біятланіст Александр Тиханов. Вельмі рады за беларусаў, думаю, што яны ўсе шчаслівыя, пачынаючы ад Лукашэнкі і заканчваючы спартсменамі. Нарэшце у іх будзе магчымасць стаць чэмпіёнамі свету, Еўропы і алімпійскімі чэмпіёнамі. Дарэчы, тут трэба зрабіць маленькае адступленне. Бо зняццё санкцый МАКа мне азначае, што аўтаматычна ўсіх будуць дапускаць да спаборніцтваў. МАК проста зняў рэкамендацыі па адхіленні. Гэтымі рэкамендацыямі і раней розныя федэрацыі па-рознаму карысталіся. Напрыклад, міжнародная легкаатлетычная федэрацыя паведаміла, што і далей не будзе дапускаць беларусаў на спаборніцтвы. Што б там МАК не казаў. Далей цытат Антона Смольскага. Рашэнне МАК вярнуць нашаму нацыянальнаму алімпійскаму камітэту паўнавартаснае сяброўства і зняць усе абмежаванні з беларускіх спартсменаў умацавалі веру ў нашае вяртанне на міжнародную арэну. І гэта каштоўна, бо чаго хаваць няўдзел у белых гульнях 26-га адбіўся на матывацыі прадказальна адмоўным чынам. Цікава, што бан з беларускіх атлетаў знялі хутчэй, чым вось тым самым атлетам прапанавалі адэкватную альтэрнатыву алімпіядам і кубкам свету. Бо ведаеце, што б не спрабаваў будаваць міністр спорта Сергей Кавальчук, все роўна атрымліваецца канцлагер. Таму для беларускага спорта гэта вельмі істотны крок. Наяўнасць міжнародных стартаў робіць яго менш залежным ад Кавальчукоў і там вось гэтых іншых дзеячоў. Дарэчы, пра біятлон. Вось што сказаў двухразовы алімпійскі чэмпіён расіянін Дмітрый Васильев. Прайшла вельмі цікавая інфармацыя. Яна яшчэ не афіцыйная, але тым не менш, нібыта Бьорн Дален хоча балатавацца на пасаду прэзідэнта міжнароднага саюза біятланістаў. Па сутнасці, ён наш беларус. Вось гэты галоўны і пазітыўны момант для Расіі і Беларусі. Тут ужо, вон, бачыце, і расейцы рукі паціраюць. Ну, канешне. Каб вярнуцца на этапы Кубку свету па біятлоне, прасцей нарвежскага беларуса кіраўніком зрабіць, чым вайну скончыць, так? Але агулам, канешне, такі мув быў бы цікавым, не?
Так, зараз про футбол, і тут капець якія навіны. Памятаеце цэнтральнага абаронцу Іслачы і зборнай Беларусі Івана Ціхамірава. Ён забіў гол у дэбютным матчу ў зборнай. Дарэчы, дэбют у зборнай тады быў і ў Віктара Ганчарэнкі, то была гульня з Кіпром. Я глядзеў гэтую гульню з Геннадзем Туміловічам, і мы якраз вось гэтага маладога абаронца і азначалі. Кстати, его дебютант сборной Иван Тихомиров стрельнул как. Тут и перекладина уже, все, и голик. Оформили. Нормально. Тихомирову оставалось просто подставить голову. Ну здорово, и выпрыгнул, завис. Неплохо. Беларускі Роберта Карлас, так Туміловіч назваў цэнтр дэфа Іслачы. Да чаго гэта я? Да вось гэтай навіны. Гулец Тихомиров сышоў у войска. Ён важны гулец у складзе Іслачы, дэбютаваў у зборнай краіны і сышоў у войска. Нармальна? Прычым забралі яго даволі нечакана. Цытата форварда Іслачы Владзіміра Хвашчынскага. Ніхто гэтага проста не чакаў. Шчыра ўсе былі ў шоку, думалі, што ён з'ездзіць у ваенкамат, адзначыцца, вырашыць фармальнасці і вернецца. Усё выглядала так, быццам праблем не ўзнікне. Тым больш размова ідзе пра гульца зборнай. Здавалася, што такія пытанні можна неяк урэгуляваць. Праз федэрацыю магчыма знайсці рашэнне, дамовіцца пра тэрміноўку. Але ў выніку ўсё адбылося рэзка і нечакана. Яго проста забралі і зараз ён ужо ў частцы. Я просто не разумею, як такое ўвогуле магчыма. Нейкае дзіва, не? Можа, ён, канешне, дарогу каму перайшоў, ці як. Але пакуль гэтая навіна выглядае максімальна неадэкватнай. Ну і да іншых навінаў. Заўзятар Нёмана вось такім вось чынам далучыўся да размінкі суддзяў. Дима! Дима, иди сюда! Дима, ідзі лепей туды, так. Цікава, што гэта за перформанс. Можа, заўзятар Нёмана так бароніць трэнера каманды Ігора Кавалевіча. Ну і вырашыў, прабачце, з міністэрскімі падсцілкамі выйсці на размінку, калі вы разумееце, аб чым я. А паглядзіце яшчэ вось гэты момант. Теперь повтор посмотрим, потом уже будем к составу возвращаться. Здесь грудью пытался Роман Минаев мяч занести за линию. Не, ну дакладна, за белшыну нейкія высшыя сілы ўпісаліся. Союзник мой, сила. Могучий союзник это. Жизнь создает и растет. Я не могу поверить. Таму ямы і кочкі на беларускіх футбольных палях гэта не бах, а фіча. Далей Віталь Лісаковіч. Ён вызначыўся першым выніковым дзеяннем у Тарпеда, аддаў галявы пас. Прычым Лісаковіч быў амністыраваны акурат перад гэтай гульнёй. Да гэтага яго нават адхілялі ад трэніровак. Прычым цікава, што па звестках рэсурса Трыбуна Бай гэта адбылося не праз праблемнасць гульца, а праз паводзіны трэнера жодзінцаў Дмітрая Лінцевіча. Маўляў, ён вельмі ціснуў на Лісаковіча, пагражаў, што адправіць у дубль і гэтак далей. Але кіраўніцтва клуба неяк гэтае пытанне ўсё ж таки вырашыла, і футбалісты трэнер нібыта паразумеліся. Ну і добра. Паглядзіце яшчэ, які мяч аформіў Дмітрый Антилеўскі з Арсенал. Ну просто прыгажосць, прамы удар з кутавога, вау. Але цікавосткі на гэтым не скончыліся. Святкаванне гола выглядала так. Гулец паказаў візітку, на якой вось было напісана Понт Ауто. Таму, калі шукаеце аўто з США і Канады і там і Китая пад ключ, тэлефануйце Дмітрыю. Толькі паглядзіце, каб у Арсеналу гэты час не было матчаў, ўсё ж такі гулец. Ну а што, з такімі заробкамі ў беларускім футболе ну можна сабе дазволіць нейкую падпрацоўку. Ці тут футбол гэта так для душы, а асноўнае гэта аўтабізнес. Карацей, не ведаю. І давайте пра яшчэ адну штуку пагаворам. Учора ж была гадавіна перамогі 9 траўня. У беларускім спорце традыцыйна ладзяцца розныя патрыятычныя акцыі, а пасля публікуюцца справаздачы з іх. Памятаю, яшчэ раней на трыбуне было ананімнае інтэрв'ю, ну як усё там гэта робіцца. І вось там быў момант, што ў справаздачах з такіх акцый у першы радок заўсёды ставяць тых, каму больш трэба. То бок такія акцыі гэта як правільна, прабачце, каб паказаць умоўнаму міністру спорта, што гулец дастаткова патрыятычна настроены і яго можна вярнуць у футбол. Вось так выглядае справаздача Батэ. На кім тут зроблены акцэнт, напэўна, казаць не трэба. Толькі не ведаю, тут не хапае яшчэ нейкіх стрэлачак, каб дакладна ўжо не прапусціць. Вось МАК усё ж такі вырашыў дапусціць беларускіх атлетаў на міжнародныя спаборніцтвы. А міністр Кавальчук дапусціць Ігора Стасевіча да футболу, ці ўсё ж такі не. І гэтая адліга працуе вось толькі ў адзін бок. Пішыце ваше меркаванне ў каментарах, будзе цікава пачытаць. Ну і дзякуй за тое, што паглядзелі гэтае відэа. Будзем чакаць добрых навін. Пакуль.